І 24 гадзіны вы ведалі пра чараўніка з магічнымі стварэннямі, незарэгістраванымі і страчанымі ў Нью-Йорку? Так. Дзе гэты чараўнік? Ты той самы з чамаданам пад швар, так? Навіны лётаюць хутка. Warner Brothers. Містер Скамандер, вы ведаеце хоць нешта пра магічную супольнасць у Амерыцы? У нас нельга нічога выпускаць. Гэй, містер англічанін, з яйка нешта вылупляецца? Вы ж стерлі яму памяць, так? Не магу. Никому? Не маг. Не чараўнік. А, прабачце, мы завем іх магламі. Я гэта не сню. І чаму ж? Мой мозг проста не мог гэта прыдумаць. Ад пісьменніцы Джоан Роўлінг. Нешта пераследуе жыхароў нашага горада. Сеючы разбурэнне, а затым знікаючы без следу. Ведзьмы сярод нас. Надта доўга мы хаваліся ў цяні. Пытаю вас усіх. Каго абараняе гэты закон? Нас? Ці іх? Небяспека. Ён чуе небяспеку. У лістападзе. Гэта звязана з атакамі Грындевальда ў Еўропе. Будзе вайна. Новая магічная эра. Мы ж маем план, так? Мы маем дапамагчы ім. Гэта ўсё, што было ў чамадане. Я не дам нікому памерці. Я адмаўляюся схіляцца. Ньют! Часу ўсё менш, містер Скамандер. Фантастычныя істоты. Ідзе іх адшукаць у лістападзе.